Добрый дзень, паважаныя калегі, сябры. Мы працягваем і завяршаем наш цыкл у межах віртуальнага універсітэта. Бачыце, сёння назва такая даволі рэдкая, як выкарыстоўваць тэорыю ўстойлівага развіцця ў прафесійнай сферы адукацыі, таму што часцей за ўсё, калі вы набярэце там як бы тэму устойлівае развіццё і бізнес или ці устойлівае развіццё і адукацыя, то вам выдасць такія як выкарыстоўваць устойлівае развіццё не так што як рабіць бізнес, каб працаваць на мэты ўстойлівага развіцця, ці як вучыцца, каб таксама працаваць на мэты ўстойлівага развіцця. Тут іншы падыход. То што бок адна з маіх галоўных задач в этом сённяшнім сустрэчы это тое, што показать вам, что овладение вот этой концепцией, этой теорией устойчивого развития, поглублению ее, даст вам позитивные эффекты в вашем бизнесе, в вашей эдукации. А ранее мы поговорили про то, что еще и в особистом житті. Ну, бізнес і адукацыя такая справа заўсёды часу няма, заўсёды нешта не паспяваеш, актыўная такая сфера. І пытанне сённяшняга разгляду это як скарыстаць эту тэорыю практыку устойлівага развіцця для прафесійнага росту адукацыі, чым можа дапамагчы міждысцыплінарны падыход і як яго задзейнічаць, як паводзяць сябе лідары устойлівага развіцця і чаму у іх можна навучыцца, новыя забытыя тренды, інструменты і метады для устойлівага развіцця. По-рознаму будзем разглядаць у рознай ступені. У сувязі з тым, што ў нас сёння ёсць людзі, которые ўжо прайшлі это, і то мы пройдзем, просто прагартаю я гэтыя слайды для таго, чтобы мы, можа, той, хто першы адчыніць як это онлайн-версію, калі яна будзе ў запісу, каб убачылі. А так мы просто идем к нашим пытанням. Устойлівае развіццё для прафесіянальнай сферы адукацыі. Мой досвід паказвае, што калі папрацуеш з тэмай устойлівага развіцця, я працую у ёй з 2000 году, калі пачынаўся праект распрацоўка нацыянальнай стратэгіі устойлівага развіцця Рэспублікі Беларусь, і я там быў кіраўніком гэтага праекта, это праект ПРААН і Міністэрства эканомікі тады быў, што асноўныя напрамкі, па якім дасягаюцца эфекты. Па-першае, это сістэмны халістычны падыход да справы, да удзелу людзей, да таго, каб прадставіць тую з'яву ці свой бізнес у такім многакветці і разнастайнасці, з розных бакоў убачыць яго. І тут вот як складаюць пазл. Мне вельмі падабаецца такая прытча пра слана у цёмнай комнаце, калі зайшлі там ці, ну, напрыклад, і кранаюцца адзін за нагу і кажа, это калона, другі за хвост, это вяроўка, не бачуць цэласнасці. І вот этот халістычны, то бок цэласны падыход, ён лепш, і яго лепш асвайваеш, калі займаешься тэмай і разбіраешся ў тэме ўстойлівага развіцця. Таксама доўгатэрміновае бачанне, vision па-англійскі. Тут, калі мы думаем і працуем з катэгорыямі ўстойлівага развіцця, то рэдка бывае праца на кароткатэрміновыя прамежкі часу. Бываюць некаторыя канкрэтныя часткі планаў, мерапрыемстваў, але адно з галоўных это тое, што нам трэба прадбачыць тую будучыню, куды мы хочам прыйсці, і таму мы яе распрацоўваем. Па распрацоўцы такога доўгатэрміновага бачання таксама, ну, ёсць прапановы, але вот я на практычным прыкладзе, калі ўдзельнічае многа людзей, выбраў і прапаную вам апрабіраваць такі метад, як просто збор ідэй, такіх фраз,
тэрмінаў, якія характарызуюць тую сітуацыю, куды вы хочаце прыйсці праз 10-15 гадоў. Просто прапанаваць вот вашаму калектыву, напрыклад, бізнеса ці вашым там студэнцкай групе ці з кім вы разам вучыцеся. А давайте мы накідаем вот такія як бы вызначэнні таго будучага, да якога мы хочам прыйсці. І тады вот мы вельмі много працавалі з тэрыторыямі, з гарадамі. І калі пачынаюць людзі казаць, ну вот давайте слово зялёны горад, другі піша много моладзі, трэці піша, кажа, такі кампактны, такі эфектыўны, зручны для доступа і так далей. І вот і такія чаму мы не адразу працуем з нейкай фармулёўкай? Таму што фармулёўка тады яна не дасць магчымасці выказацца мноству людзей. А тут вельмі важна, калі у нас бачанне, каб зрабіць людзей сааўтарамі распрацоўкі гэтага бачання. Свой калектыў творчы, сваіх тых, напрыклад, калег, з якімі ты працуеш, ці там студэнцкую групу і так далей. Калі яна скажуць нават маленькую нейкую прапанову, слова, яны скажуць, вот наш город павінен быць там чисты, чистую это ўжо стала панацея, таким словом не заўсёды і мне нават падабаецца, таким зялёным, напрыклад, там біяразнастайнасць, птушкі спяваюць, ці чуецца там больш галасы дзяцей, чым машын. А на самой справе это нават таксама вводзіць у індыкатары. І на адной з канферэнцый адзін чалавек даў паслухаць запіс вуліцы недзе там не ведаю, можа у Стамбуле, і потым такі ж запіс вуліцы недзе блізка ад цэнтра у Стокгольме. І там у Стокгольме чуваць галасы дзяцей. І ён кажа, а як вы думаеце, што тут няма тэхнікі? Ёсць, але нават эта абслугоўваючая тэхніка ўжо у многім электрычная. І яна ціхая. І таму ўжо іншыя гукі нават. Такім чынам, калі мы назбіраем такі стажок этих нейкіх выразаў, такіх характарыстык таго образа жадаемай будучыні, ці то вашага бізнеса, ці нейкай агульнай справы, то потым некалькі чалавек просто сядзе, вы можете вызначыць там таксама разам. Вы давяраеце, што мы тут разам некалькі чалавек, ён, яна, выпрацуем на аснове этих словаў уже такую фармулёўку, што наш, напрыклад, бізнес – это бізнес, які дапамагае людзям, які базуецца на прынцыпах устойлівага развіцця, які дае унікальны прадукт і так далей. І эта фармулёўка такая, оказывается, потым скажуць людзі, глядзяць, маё словечко выкарысталі, класна, буду працаваць. Далей, эфектыўная стратэгія. Першае, што я таксама тлумачу студэнтам, калі з імі разбіраю этой тэмы, это чым стратэгія адрозніваецца ад плана. Самае галоўнае адрозненне – это доўгатэрміновасць. Таксама тут доўгатэрміновасць і эфектыўнасць. Эфектыўнасць суадносіны затратаў і вынікаў. І дыверсіфікацыя вытворчасці і рызыкі. Таксама тое, што мы говорим про разнастайнасць, падыход, які эта тэма разнастайнасці, прынцып разнастайнасці, ён несе ў сябе вельмі вялікі патэнцыял такой пользы для развіцця. І тое ж самае робіцца ў эканоміке, оно называецца ў эканоміке дыверсіфікацыя, калі нейкія вытворчасці пачынаюць рабіць нейкія, не звязаныя з асноўнай вытворчасцю прадукты, паслугі, ці, напрыклад, занимать новыя нішы, которые раней не займалі і так далей. Оказывается, это дапамагае. Класічнае тлумачэнне эфектыўнасці такому падыходу – это не насіць усе яйкі ў адным кошыку. В адным кошыку адразу разаб'юцца, а калі раскласці на некалькі, то ўсё будзе окей. Асобна выделеныя пункты міждысцыплінарнасці быць у трендзе, это больш адносіцца да навучання. Я тут это зрабіў для адукацыі, таму што ў адукацыі дасюль усё роўна нам не хапае этой міждысцыплінарнасці. Нават калі мы ўводзім нейкую патрабаванне школе, давайте вы вучыце сваіх там школьнікаў ці вузу, студэнтаў устойлівым развіццю, яны не ведаюць, як это рабіць. І таксама не ведаюць, як это рабіць самі студэнты.
І такія падыходы, калі я многа ў розных краінах задаваў пытанні настаўнікам, прафесарам, як вы вучыце, дзе ў вас якія-небудзь методыкі, навучыце нас, дайце вот мне. Вельмі часта былі такія адказы. Вот у мяне ёсць, я там у сваім нататнічку занатаваў, там вот сваё нейкае такое, вот я так вучу. Я говорю, а надрукавана недзе, выпушчана ў выглядзе такіх, было тады зусім мала. Зараз уже з'яўляецца болей, але тым не менш, вот гэтыя падыходы не так згладзілись, все роўно выкладанне по дысцыплінам, і складана добиться этого падыхода міждысцыплінарнасці. Таксама быць у трендзе. Адным з таких момантаў, як это рабіць, будзе парада. Далей мы бачым, што умець бачыць і назіраць. На самой справе мы часта нават дзяцей не адразу вучым, таму што як заўважыць нешта. Я папярэдняй лекцыі рассказываў, як там я ехаў на аўтобусе, одна женщина там хвалілася, што пабыла ў многіх краінах. Я пытаў, што вы там бачылі як турыстка. Яна не смогла адказаць, просто прыгожа, цікава. А калі я сказаў, што ж вы там убачылі, яна пачала ўжо в астатак рэйса глядзець в акно і тады заўважаць толькі, ага, вот тут людзі жывуць так, вот тут у іх садочкі вот такія, вот так там яны нешта так робяць. І вот так таксама вот эти заўважаць у многіх сітуацыях, шукаць такія магчымасці, і я далей пакажу, як это можа зрабіцца. Далей устойлівае развіццё для прафесіянальнай сферы адукацыі дае што? Новыя якасныя веды. Чаму новыя? Таму што это на самой справе яшчэ новая канцэпцыя. Заўсёды новая это добрае. Многім бізнесам, не заўсёды новае добрае, але яно у суме сваёй аб'ядноўвае папярэднія напрацоўкі і ўжо там як бы выкрысталізоўвае новы падыход. І тут мы тады арыентуемся на гэтыя веды, которые ўжо сканцэнтраваны з папярэдніх і так далей. Таксама новыя навыкі. Это не адно і тое, што тут трэба умець выкарыстаць это ўсё. Вот у маёй, напрыклад, профессии як кансультанта проектаў по развіццю тэрыторый была ці кіраўніка, былі некалькі прыкладаў, калі я браў сваю каманду, напрыклад, спецыялістаў, вот была явно гісторыкаў. Гісторыкі добрыя, там кандыдаты, дактары навук, і там ці там географы. І у іх было складана ім свае вот эти грамадныя добрыя веды, яны класныя спецыялісты, але як зрабіць так, каб яно працавала на супольнасць, каб там людзі неяк піталі, усмакталі ў сябе вот эти веды, прычым яны это не зробяць на працягу там кароткіх сустрэч з гэтымі спецыялістамі, і нейкія парады і так далей. То на маём шляху сустрэліся некалькі таких чалавек, которые авалодалі такім падыходам. І яны ўжо у форме пытанняў, а што тут было раней, это задаваў гісторык. А вот глядзіце, тут напэўна быў вот это, не ведаеце, там, і яму пачыналі адказваць, і ён пачынаў прыводзіць сваі там нейкія веды, і это было класна. І ці наадварот, а магло быць так, і тады ўжо гісторык, ён мадэліруе там нейкую прошлую там удзел Рагнеды у фестывалі у Дзесне, там, напрыклад, ці там яшчэ нешта такое. Вот. І вот эти навыкі таксама яны распрацоўваюцца ў працэсе працы. Бывае, што вучыцца адна з самых добрых напрамкаў навучання это навучанне ў практыцы. Калісьці мы крыху былі звязаны з навучаннем стварэння там грамадскіх арганізацый, як бы актывізацыі людзей, каб яны стваралі грамадскія арганізацыі, то было вельмі проста сказаць: вы паспрабуйце просто стварыць, ці да бізнесу таксама. Вот, возьми, открый свой бизнес, в працэсе навучышся. Таксама вот это вот глядзець за край талеркі. Это вельмі любяць немцы казаць. Команда. Команда вельмі важны момант, тому что тут это адна з напрамкаў рэалізацыі падыхода разнастайнасці. Людзі розныя, трэба браць розных людзей, трэба чуць розных людзей, заўважаць іх моцныя бакі. Я памятаю, у нашай працы аднойчы было такое, што
посол Франции тут у Беларусі прыйшоў на одно мерапрыемства по устойлівым развіцці, і мы яго спыталі, як там у вас што, а ён кажа, вот у нас калыбель дэмакратыі, Францыя, здаецца, а кажа, толькі некалькі гадоў таму, ну уже можна сказаць з дзесятак, мы пачалі вучыцца, як працаваць з тымі, хто з жалабшчыкамі. Тых, хто піша скаргі всякие, жалуецца, там абвіняе, што ўсё дрэнна і так далей. І вот мы спецыяльна у іх былі такія, ну як бы распрацоўка методык, як працаваць з такімі людзьмі. Ну і я ўжо сваёй камандзе кажу, я таксама ведаю, вот, прыйдзе да вас нехта, хто пачне, вы яму кажаце, о, это класны праект можа атрымацца. Давай ты будзеш кіраўніком, там ці сакіраўніком, і першае, што ты зробіш, это напишешь коротенькую концепцию этого проекта и так далее. Ну, звычайно, этот человек уже не появляется, але можно и знайсці так поплечника. Далей глядзець за край талеркі, это любимая, одна з любимых таких выразаў нямецкіх экспертаў. Паміж іншым, нават я подумаў, як это по-ангельски будзе, ну і вот эту про талерку, вон там ёсць малюначак, і не так много знайшоў, складана, яны крышечку не так это разумеюць. А вот на нямецкай мове, калі наберэш у гугле, адразу з'яўляецца, яны, не ведаю, можа, амерыканцаў не адразу талеркі там з'явіліся, калі пазней цывілізацыі пазней, але вот нямецкі такі падыход, што в сваёй талерцы ты там недзе плаваеш, не бачыш, што там робіцца за яго межамі, а вот калі приподняться, устать, ого, там оказывается такое творится. И это вельмі супадае с падыходам, звязаным с выйсці за межы свайго комфорта. І там таксама, нават калі вот вы паглядзець на эту тэму, паміж іншым, это таксама такі цікавы падыход. Калі вы пачынаеце цікавіцца ўстойлівым развіццём, ён вас выводзіць на такія новыя тэмы. Вот, напрыклад, тут глядзець на край талеркі, а там што рабіць с вот этим зонай комфорта. І малюнкі там, якімі суправаджаюць эту тэму, яны такія, таксама такімі кружкамі, і ў кружок зона комфорта. Наступны кружок – это зона страха, куды страшно выйсці. А ўжо трэці кружок – это зона навучання, калі ты вучишься, уже пераадолеў страх. И четвертое – это уже развитие, которое на базе вот этого переодоления страха и так далее. Это то же самое, как мы выходим за край талерки. Культывовать разностайность. Уже зараз по кожным з гэтых напрамкаў нават вот ёсць і ствараюцца прафесіі, ствараюцца курсы навучання і в універсітэтах і так далее. У мяне знаёмая вот в Германії, з ёй мы супрацоўнічаем, і на менеджер по культурнай разнастайнасці у адным з муніцыпалітэтаў горада, Боне працаваў, потом у іншым, выкладае таксама на гэтай тэме, як працаваць. Значная частка это праца з мігрантамі, але не толькі. Там яшчэ і культура, і нацыянальная культура. І в Германії з гэтым складаней сітуацыя, таму што яны некаторы час лічылі, што на базе вот такой нацыяналізма, такого добрага, здаровага нацыяналізма вырас нацызм. Там і было такая связка, але потым яны пераадолелі такі момант і зноў звяртаюць увагу і падтрымліваюць эту культурную разнастайнасць. І умець заўважаць і выкарыстоўваць, я про это ўжо сказаў. Так, я паміж іншым аднойчы нават на дзецях праверыў, где-то мы там ехали, я гляжу, вучыў глядзець. Вот глядзіце, в окно паглядзіце, там бачыце, о, якое дрэва цікавае, там, крывое. А потом яны едуць і кажуць, о, глядзі, папа, там, это, вон таксама крывое дрэва. І яны пра дрэва навучылись. Потом я кажу, а вон якая хмарка цікавай формай, такая воблачка. Да, сапраўды так, і давай глядзець, а вон там яшчэ цікавая форма. І так яны паступова ўжо потым перайшлі на тое, што яны самі маглі выбраць іншы аб'ект. Так что вучыце сваіх дзяцей. Причем это такая вот таксама логика, которая вельмі важная для развіцця, як кажуць, при наборы, бывают такие наборы там у школу
первичный отбор у той же Германии. Яны кажуць, не, нам не важна, ці навучылі вы дзіцёнка там чытаць, нам трэба, каб ён лагічна думаў. Бізнесы, арыентаваны на ўстойлівае развіццё, ствараюць новыя тавары і паслугі. Ну, я у сваіх прэзентацыях паказваў вот гэты дом зроблены з шчыпа разам з глінай, перамешаная, заліты в апалубку, потым абшыты вот этими утепляльнымі матамі з трыснягу, которые накошаны падчас зімы на наших азёрах. От ён рос, гэты трысняг, ніхто на яго так, ну, былі, рабілі дахі, але потым, калі гэты дахі перасталі рабіць, аказалось, што ўжо потым немцы подсказали, это был немецкий проект, дамы замест Чернобыля, что это добрый утепляльник и можно им карыстацца. Устойлівы турызм, широкие прапановы, потым вот эти розныя альтэрнатыўныя крыніцы энергии, ветровые, солнечные, и там приливные, океанные и іншыя генераторы энергии, на их поднялись там агромадные бизнесы у Дании, у Нидерландах, которые первые начинали будовать эти такие турбины. Потым простыя рэчы, звязаныя з роварным рухам, з тым, як это арганізаваць. Это вот фотаздымак з Латвіі, з аднаго з праектаў. Потым арганічнае земляробства, кошык з вёскі. Таксама адразу рэагуе попыт, і было ў сувязі з гэтым арганічным земляробствам было зроблена некалі даследаванне, калі яно толькі і пачыналася, колькі прыкладна, ну, вучоныя так прикидывались, у них была гипотеза, что это может будет там 3-5%, потому что это, напевно, дорожей там и так далее. Оказалось, что около 30, там 40% люди хотят и готовы нават крыху больше платить за это. И ну, адразу пайшла прапанова. Палова китайских продуктов стала с клеймом органик. Значит, але доверять трэба тому, что атрымліваецца. Далей вот там есть этот самый дом, это один з домов, и калі мы были таксама у Германии, вывучали досвід пераробки панельных хрущевок у часы советские, ГДР, которые были побудованы у сучасный выгляд. Вот это один з прыкладаў. Тут зроблены сонечныя панелі па сцяне і прыбудаваны балконы дадатковыя, такія шырэйшыя. Адразу атрымліваецца добра. І прычым много іншых падыходаў. Было такое, рассказывали нам и показывали, як, например, здымаюць паверхі у 9-павярховых домах, потому что неэффективные лифты на высокую поднимать на 9-й паверх, не так много там кватэр, и яны лепш зняли 4 паверха, покинули 5 или 6. Бывает, что будовали такие длиннючие домы, которые як стена. Ну, это было советские державы и социалистичные державы заўсёды хотели неких таких, ну, поворот сибирских рек, грандиозных проектов. И они хотели самый длинный дом, там еще нечто. Оказалось, он ломал эту простору, которая был незручный, и так само частки его таких домов потом вырезали, их там делили на невеликие домики, рабили для першага паверха асобныя дворики с гаражами и так далее, перерабляли вельмі много. Все праз тэму устойлівага развіцця, утепления, выкарыстання альтэрнатыўных крыніц энергии, удзел насельніцтва ў гэтых праектах. Таксама аднойчы я на канферэнцыі па ўстойлівым развіццю ў Германії сустрэў адну архітэктара нямецкую, якая якраз працавала, здаецца, з Лейпцигам, горадам, які быў у ГДР, і таксама там было многія такія мікрараёны таких панелек гэтых. І яна казала, што ў нас вот быў прыклад. Я зараз, ну, усім рассказываю, як мы
спачатку не атрымалася у нас працаваць, калі мы проста вот як спецыялісты прыехалі і сталі, ага, ну мы зробім вот так, вот так, вот так. Раз что-то зрабілі, нешта не атрымліваецца, потым яшчэ там что-то, потым глядзім, не хапае прасторы, не хапае там зямлі там для нейкіх паркаў ці там для дзіцячых пляцовак. Што рабіць? Ну амаль што немагчыма. І яны ім тады нехта падказаў: ідзіце к людзям і размаўляйце з імі. І там паміж гэтых дамоў такіх былі яшчэ і прыватныя дамы, двухпавярховыя, прыватныя засталіся раней. І яны і з гэтымі людзьмі пачалі гаварыць. І якое было іх здзіўленне, калі уласнікі такіх дамоў з тэрыторыямі даволі вялікімі, яны калі паслухалі іх, сказалі: ну калі вам там недзе не будзе хапаць тэрыторыі, мы вам можам падзяліцца. І яны аддавалі. І это і для вот архітэктара, который таксама, напэўна, яны там працавалі яшчэ з гэдаеўскага перыяда, это было просто шок, адкрыццё, што як так людзі гатовы аддаць сваю тэрыторыю, сваю ўласную прыватную зямлю. А тыя людзі паглядзелі на этот прыклад, што у цэлым палепшыцца мікрараён, у цэлым ён стане больш прывабны для людзей, больш зялёны, больш там, і хоць у іх паменшыцца земля, але кошт іх нерухомасці нават можа павысіцца пры змяншэнні. І вот яны працавалі прыкладна так. І ці вот прыклад таксама, як я аднойчы трапіў на одну канферэнцыю ў Швецыю, і там па ўстойлівым развіцці, і там была такая фармат такой працы, як бы называлась навуковае кафе, ці такія, ну карацей кажучы, садзіліся за столікамі па чалавек 5-6 і размаўлялі, знаёміліся і так далее. І вот падсаджваецца за наш столік там намеснік кіраўніка Сааба і Вольва быў там паміж іншым таксама. І вот ён і такі кіраўнік вялікі, мы яго задаём пытанне: чаму вы тут, што вы тут робіце на такіх канферэнцыях просто? А ён кажа: мы хочам ведаць, што цікавіць людзей, што якія тренды. І вот я гляжу на фоткі ўжо Saab, там True Electric, сапраўдны электрычны, не просто там нейкія. Яны ўжо пайшлі ў сваіх, так скажем, рекламе далей, каб паказаць людзям такую, што і сваю паглыбленасць у тэматыку. Там же самае я пазнаёміўся, была ў нашай групе там віцэ-мэр Лондона, і таксама яны меншыя людзі хочуць нешта іншае, людзі хочуць мяняць гарады, людзі хочуць, вот калі ўзяць Лондон, Грін Сіці, там яшчэ то пашукаць, паглядзець в інтэрнету, вы ўжо гэтых просто такіх, так, Біг Бен, там нейкі Тауэр і что-то мост праз Темзу, іх уже як бы на этих малюнках яны так недзе ў далечыні. И вот это вот зеленый узгорок, там башны дрэвы зеленые, парки, вот это уже Лондон, который притягивает людей, который цікавый и з яким працуюць вот эти кіраўнікі, тому что их выбираюць, яны адказныя перед людьми, у іх конкуренция, и яны працуюць на паляпшэнне жыцця людзей. Старшыня гарвыканкама і некалькі таких было людзей, которые працавалі над стратэгіямі ўстойлівага развіцця ў Беларусі. Вот это першая Дзісненскага края уже стала бібліяграфічнай рэдкасцю. Яна надрукавана 2004-2005 годах, было 2 выдання. А потым вот это ўжо стратэгія Столярзміёрскага района, яна напісана ў 22 годзе, выдана, і паміж імі атрымліваецца больш за 15 гадоў, і дом з выявай, хто ведае, хто это такі? Знакаміты беларускі Дроздович, правильно, Зэб Дроздович, беларускі мастак, і ён там якраз жыў у тых раёнах, у тых мясцінах, хадзіў, маляваў, і вот адзін з дамоў Дзесны в межах нашага праекта размалявалі вот таким муралам. Так вот, яны казалі, некалькі чалавек, што маё жыццё змянілася пасля таго, як я пазнаёмілася з тэмай устойлівага развіцця. Не проста таму змянілася, што
ну, з некалькіх, як бы сказаць, бакоў змянілася. Таму што, па-першае, яны даведаліся пра новыя напрамкі развіцця. Это для іх вельмі важна. Яны ага, так жа робяць. Ага, значыць, у такіх прагрэсіўных гарадах ёсць такія стратэгіі, яны над гэтым працуюць, дай-ка і мы будзем. Але яны яшчэ сталі часткай вот таго, ну, як бы вялікага калектыва людзей, якія займаюцца этой тэмай, якім неабыякава там, як прырода, як сацыяльнае развіццё адбываецца. І ну, яны сябе адчулі вот часткай такой каманды, і это вельмі важнае адчуванне, вельмі такое, которое потым будзе ўплываць і на бізнес, і на свае адчуванні у бізнесе. Один старшыня сельсавета, вот тут я прывожу прыклад, рассказываю, я знайшоў новую працу, мы стварылі клуб-музей Чеслава Немена в нашай вёсцы. Это вёска старыя Васілішкі Шчучынскага района. І ён стаў кіраўніком захавальнікам гэтага пасля таго, як сышоў на пенсію. Таксама пачалася праца па ўстойлівым развіцці. Ён убачыў, што ага, там не раскручана это все, яны заняліся, і вот чалавек знайшоў новую працу. І это таксама прыклад таго, што знаёмства з тэмай устойлівага развіцця, паглыбленне ў тэорыю дае новыя гарызонты, адкрываеш і новыя магчымасці, нават вот на пенсіі ці проста мяняюць людзі, займаюцца новай спецыялізацыяй. Дырэктар школы, калі яны распрацоўвалі стратэгію устойлівага развіцця, не адзін нават казаў, што калі мы заняліся ўстойлівым развіццём, это дазволіла нам аб'яднаць разрозненыя планы, дакументы, накірункі працы ў адзіную стратэгію ўстойлівага развіцця. І это дапамагала нават тады, калі да нас прыходзілі кантралюючыя структуры. Там мінскі адзін дырэктар школы кажа, з міністэрства прыходзіць, кажа, а дзе ў вас той план, а дзе у вас той? А я ім даю надрукаваную стратэгію, ці нават не надрукаваную, а складзеную ў адзіны дакумент. І вот тут усё ёсць. І на самой справе это такі таксама важны момант, ну, аб'яднаць тое, што было. У нас, ну, я сустракаў і такія не самыя лепшыя моманты, звязаныя з такім. Напрыклад, аднойчы мы працавалі ў Адзесе, Украіны, яшчэ да вайны, і там было, калі мы сталі казаць, у нас был распрацоўка стратэгіі з акцэнтам на энергазберажэнне і жыллёвы сектор, жыллёвую гаспадарку. І мы паставілі задачу, вот эксперты, знайсці папярэднюю працу, ці былі раней тут распрацоўкі. Так яны сказалі, у нас тут пад 100 стратэгій розных тэм, розных раёнаў, розных напрамкаў, ужо распрацоўвалася. Так што была нават складана аб'яднаць это, частка ўжо не знайшлі і так далей. Так што тут такі момант, што не трэба паўтаряць і выдумваць тое, што ўжо было. Новыя практыкі бізнеса, арыентаваныя на ўстойлівае развіццё, напрыклад, звязаныя з fair trade, справядлівы гандаль, версія там лэйбачка яго, малюнак. І я вам скажу, што многія людзі арыентуюцца на такія ўжо лейбы вот этыя, на імідж такіх фірм, ідуць, купляюць менавіта такую шакалад ці каву і так далей. Я бачыў, як развівалася і вот этот рух слоў, который спачатку в Італіі пачаўся slow food. Пачаўся, што такі спакойная еда, у нейкім маленькім рэстаранчыку мясцовым, где ты знаёмы з уладаром, гаспадаром, это где вы вядзёце беседу, дзе сабіраецца ваша сям'я, і разам вы там гаворыце пра свае планы. Ці дома вы сядаеце там і свареныя з вашага гародчыка нейкія, хоць частка прадуктаў і так далей. Это slow food. І потым это настолькі раскруцілася, што кожны год праводзяцца фестывалі, ёсць сертыфікацыя гэтых прадуктаў і так далей.
А потым адзін італьянскі гарадок прыдумаў, а ў нас будзе слоу-таун, слова чита па-італьянскі слово чита. Чаму? Таму што ў нас ну, няма там вялікай магістралі нейкай, которая праходзіць праз горад. У нас там няма вялікіх заводаў горадаабразуючых, такіх, которые ну, там забруджваюць всё на свеце, ці там такія, которые шуму много і так далей. І яны прыдумалі, як сваю бяду, тое, што это быў у заняпадзе такі гарадок павярнуць у плюс. І зараз рух вот этих таких медленных марудных гарадкоў, няспешных, як бы сказаць, ён таксама ва ўсім свеце, па мноству краін свету, яны там плоцяць унёскі, каб увайсці і зарэгістравацца, а потым слово life, такая няспешнае жыццё, і ўжо праводзяць фестывалі slow life і так далей. І вот эта вот мода ідзе, і яна дае такую, чэрпае свае ідэі і падпітвае з другога боку канцэпцыю устойлівага развіцця. Пермакультура – это частка, которая звязана з тым, што вот даваць нейкім кавалкам зямлі, которые раней былі такія індустрыяльныя, там аграрныя, ці которые дзе выкарыстоўваліся хімікаты і так далей, ім даць працаваць па прынцыпам прыроды, па прынцыпам леса, па прынцыпам такіх экалагічных сістэм і так далей. Вельмі пашыряецца эта тэма, цікавяцца ёй, яна пранікае нават не толькі ўжо зараз не толькі ў вёсцы, ёсць гарадскія агароды, там у даволі вялікіх гарадах, ёсць на балконах ці на дахах разводзяць это. Это таксама частка напрамку устойлівага развіцця. Ёсць тэмы лідер ці community-led local development. Это праца мясцовых супольнасцяў, якія таксама працуюць вот у гэтым напрамку на прынцыпах устойлівага развіцця, распрацоўваюць образ жадаемай будучыні, распрацоўваюць бачанне і працуюць вакол створаныя ўжо кансалтингавыя фірмы, которые их забяспечивают и занимаются тренингами для их. Просто люди, индивидуальные консультанты. Многие из них на першых кроках працавалі у грамадскіх аб'яднаннях ці нават валанцёрамі і пачыналі з такіх, калі яшчэ ну, вялікіх маштабаў этой дзейнасці не было. Яны накоплівалі свой досвед і станавілись вельмі дасведчанымі і рэгістравалі свае арганізацыі, інстытуцыянавалі это ўсё і зараз добра ўстроілись у сучасную эканоміку. Працягваюць там працаваць і некамерцыйныя арганізацыі ў такіх краінах, як тая ж самая Германія, Нідерланды, Бельгія. Там больш 10% самых развітых да 14-15 это якраз не дзяржаўныя, не камерцыйныя арганізацыі, якія таксама многія працуюць з устойлівым развіццём. І нават ёсць такі падыход, што як бы рэкамендуюць тым, хто яшчэ сумняваецца, паглядзець на тое, як адбываліся працэсы перахода на устойлівае развіццё, напрыклад, вот у маленькіх вясковых там сельскіх гаспадарках, такіх, которые яны пачыналі з таго, што таксама былі нейкія індустрыяльнаваты, такія хіміі, ўсё, а зараз перайшлі на это. І это просто прыклад таго, што это магчыма. І нават тут ужо не аб маштабе гаворка, што калі атрымалася ў адных, можа атрымацца ў другіх. І тут ужо цыркулярная эканоміка працуе на ўсю, і там недзе там ужо да 30% бізнеса ў свеце працуе з тэмай устойлівага развіцця. Топ вот эти 500, которые кредитованы на биржах,
аналізуюцца з пункту гледжання ўстойлівага развіцця і прыводзяцца прыклады, што ў іх вышэй узровень вытворчасці працы і так далей. І вот это ўсё паказвае, што как это там за нами наблюдае. Ліза, ўсё тут у парадку, і людзі заходзяць к нам, хто Так, хоча. так, так, я ўсё сачу. Добра. То тут з'явілася акенца. Далей арыенціры, которые могуць дапамагчы. Пастараюсь прайсці па ім даволі хутка, таму што ёсць розныя много іх. Эта распрацоўка зроблена для кластера ўстойлівага турызма. Калі аднойчы тут у Беларусі спрабавалі зрабіць кластер ўстойлівага турызма, я пра яго крышачку раней казаў, ён па тэме Вялікага княства літоўскага, і я сабраў у 12 падыходаў, которые што можна зрабіць, каб кластер быў устойлівы, але і потым паглядзеў, калі вот уже рыхтаваўся да гэтага выступа, што оно падыходзіць для розных бізнесаў і да навучання. Першы – это працуем разам, развіваем давер, надзейнасць, кааперацыю, міждысцыплінарныя сувязі, актывізм, прагу да неадкладных дзеянняў. Вот это якасці. Давер вельмі важна, кааперацыя важна, разам і так далей. Далей. Дамагаемся, каб наш бізнес працаваў як збалансаваная прыродна-сацыяльна-эканамічная сістэма. Заўсёды задаёмся пытаннем, а ці ўлічылі мы тут інтарэсы прыроды, інтарэсы супольнасці і так далей. Акцэнт на прыроду захоўваем і спрыяем, падтрымліваем біяразнастайнасць. Могуць быць дадатковыя спецыяльныя акцыі ў кожным бізнесе, і так ёсць. І там для таго, каб яшчэ дадаткова яшчэ адзін крок зрабіць для прыроды. Гісторыка-культурная спадчына, мясцовая сацыяльна-культурная разнастайнасць, у тым ліку беларуская мова. Паміж іншым, калі вы глянеце на культурную разнастайнасць, то часцей за ўсё это будуць сувязі паміж людзьмі. То бок актуалізавалася вот эта тэматыка вельмі таго, што сувязі паміж людзьмі складаныя, іх складана павярнуць і зрабіць такімі, каб яны ўжываліся многія культуры, некаторыя паміж сабой вельмі варожа там ставяцца і так далей. Але я хацеў паказаць, што это значна шырэй, не толькі паміж людзьмі, а і паміж часткамі культуры, которая ёсць. Это ў тым ліку вот тут і кухня, і нейкае мастацтва, і справы, якімі займаюцца. Это таксама мовы, на якіх гавораць. Это вельмі важнае. Далей, рацыянальна выкарыстоўванне ресурсаў, энергію, ваду, рэчы, фінансавыя ресурсы і так далей. Экалагічна сяброўская вытворчасць, тут уже як бы пытанне клімат. Глядзім, што устойлівае спажыванне і мабільнасць, кліматычную нейтральнасць, змяняецца клімат. І калі мы робім так, паказваем прыклад іншым, ён шырэй ідзе, як кругі па вадзе, і наступаюць змены. Я на сваёй практыцы проектаў по змяненню это даказалі такія проекты вельмі добра, калі маленькія важныя справы і іх паказаць, што яны эфектыўныя, то можна зрабіць, яны прабіваюць сабе любую сцяну. І ёсць цікавыя выразы, памятаю, недзе мне папаўся, што калі хто думае, што маленькая група людзей можа нешта зрабіць і нечага дабіцца, то толькі так робяцца справы. Цікавы такі выраз. Умацоўваем лакальнасць, грунтуемся на мясцовым патэнцыяле, развіваем мясцовыя брэнды, супольнасць і так далей. Таксама вельмі класная тэма, мясцовая там кулінарыя, мясцовая этнаграфія, музеі і так далей. Далей, вучымся на працягу жыцця, удзельнічаем у адукацыйна-інфармацыйных мерапрыемствах, свой досвед дзелімся. Конференции, бачыце, я расказаў, што едуць людзі. Першы самы раз я быў на канферэнцыі, здаецца, недзе ў Расіі, што-то было пачатак размов на тэму устойлівага развіцця, куды я трапіў, і там ужо былі людзі з нефцяных кампаній. Яны таксама
вельмі хутка адрэагавалі і сказалі. Потым я даведаўся, што калі яны праводзяць раз новую уводзяць у строй новае радовішча нейкія там газу ці нафты, яны паралельна праводзяць працу з мясцовай супольнасцю. У іх ёсць такая, што ну, у нейкім сэнсе сняць будучую так нейкую напружанасць і там заахвоціць людзей і кампенсаваць нейкія нязручнасці, которые это. Так што вучыцца і далей. Камбінуем малыя справы са стратэгічным падыходам. Вельмі часта малыя справы вельмі добрыя. Я прыводзіў это прыклад на прыкладзе вёскі Камарова ў Беларусі, калі там мой сябар Эдуард Варцюховіч расказваў, як ён першы праект правёў за $500, і это яны купілі цішоткі маладым людзям і нейкую перакус зрабілі і пачысцілі мясцовы парк. Ён быў заўважны вынік гэтага. І мясцовая супольнасць адразу адрэагавала, зразумела, што можна нешта зрабіць, можна і адкульсьці знайсці нават рэсурс. Далей, інклюзіўнасць для людзей з інваліднасцю, з асобымі патрэбамі. Это важны падыход, і ён дадае плюсы многа сюды, і мы не забываем про это. Моладзь таксама. Для моладзі мы, напрыклад, у Мёрах прапанавалі, і была зробленая такая першая ў Беларусі моладзевая стратэгія ўстойлівага развіцця. І ну, раней такіх і не было, і мала дзе ў свеце нават что-то падобнае было. Але этому трэба, канечне, працяг, этим трэба займацца і прапаноўваць і выцягваць моладзь. Это непросты такі напрамак, многія над этим працуюць. Арыентуемся на ўнёсак кластера ў справу рэалізацыі мэтаў устойлівага развіцця. У данным выпадку проста мэты устойлівага развіцця прапануюць нам напрамкі, якіх мы можам просто таксама забыць і не ўспомніць, і дай-ка вот яны кожны паглядзець, а што там, а за кожным гэтым напрамкам, за кожнай мэтай стаіць яшчэ каля дзесятка індыкатараў, і это таксама карысны інструмент. Можа, ўжо хто з вас чуў, і ў мяне ёсць такая як бы гісторыя з майго студэнцтва, калі мы займаліся барацьбой на секцыі. Я быў студэнтам класічная барацьба, займаўся, і быў у нас адзін хлопец, который добра валодаў кідком праз бядро. І ён так, все ведалі, што ён класічны, вот, ён робіць гэты прыём, ён так всех перамагае. І што б мы не рабілі, ён ўсё роўна знаходзіў магчымасць зрабіць гэты кідок, і ну, ніяк яму не было. Это к таму, што авалодаць нейкімі інструментамі, нейкімі метадамі працы, у тым ліку па ўстойлівым развіцці, вельмі важна. Это потым вы можете доўга і эфектыўна карыстацца такім інструментам. І, напрыклад, добры аналіз сітуацыі. Вот написано эта аббревиатура PESTEL и плюс HI. Плюс HI это я додал уже плюс со студентами, а PESTEL давно існуе і ёсць у сетке, можна знайти. Аналізуем кожную з'яву з пункту гледжання палітычных, эканамічных, сацыяльных, тэхналагічных, экалагічных і правовых legal аспектаў. Это дадае сістэмнасць той, пра што мы казалі. Плюс history, добавляем историю, и инновации. И это яшчэ класна атрымаецца. Паспрабуйце. Шырокі погляд на ресурсы. Давно я казаў па розным тэмам, можа, вы ўжо чулі, што не толькі там нафта, газ і нейкае спіленае дрэва может быць ресурсам. Ресурсам может быць усё. І нават я прывожу прыклад таго, што адсутнасць нечага может быць ресурсам. Так я сустрэў аднойчы, паразмаўляў з прадстаўнікамі кітайскай дэлегацыі, якая прыехала ў Мінск. Яны сказалі нас, я спытаўся, што вас тут здзівіла, яны сказалі блакітнае неба над горадам і мала людзей на вуліцах. І яны ўбачылі ў гэтым магчымасці. Это тое, што нечага не было, стала ресурсам. Нават з гэтага бока класны. Ну і тут астатнія малюнкі дэманструюць такі вот шырокі погляд. Таксама свот-аналіз. Вот для мяне вот этот свот-аналіз стаў на працягу многіх гадоў
такім інструментам, які вельмі добры для працы з мясцовымі супольнасцямі для мяне як эксперта. І мы пачалі з яго так часткова, як нам параілі там таксама нехта, але на працягу многіх гадоў, многіх некалькі дзесяткаў, я ўдзельнічаў у распрацоўцы каля 40 мясцовых стратэгій устойлівага развіцця, як кіраўнік, як эксперт, і амаль заўсёды потым уже мы пачыналі ці то з вот гэтага набора характарыстык образа жадаемай будучыні, ці са свод-аналіза. Хутчэй за ўсё са свод-аналіза. І пачыналі, потому што групавая праца, яна сабіраліся людзі, ну, з нейкага сельсавета ці з гарадка, і яны мала ведалі, яны не ведалі тэрміны тыя, яны там, калі б казалі, там пілотны праект, яны думалі, што это пра палёты нейкія, і так далей. І мы казали, давайте вот поговорим про то, что это за вас, расскажите про ваш район, какие моцные боки. И вот это вельми важный момент. Починайте с моцных боков. Вы соберете свою команду своего проекта, своего бизнеса, те студентов, которыми вы хотите разом дойти до нечего, те однодумцев и казать, а давайте мы проведем свод-анализ. Просто поспробуем. И починаете с моцных боков. Чаму? Потому что часто бывает, что нехта рэкамендуе і пачынаць са слабых. Это мы паспрабавалі так і так. Але калі паспрабавалі са слабых, ужо больш так не рабілі. Таму што калі пачынаць са слабых, это праблемай, людзі пачынаюць ну, губляць аптымізм, яны пачынаюць думаць, што ой, столькі праблем, што ніколі не вырашыш іх і так далей. А калі пачынаць з моцных бакоў, все мяняецца. Людзі проста пачынаюць, ну, вочы гараць, яны там адзін аднаго перабіваюцца, у нас яшчэ то, а у нас яшчэ то. Буквально не так давно мы былі ў адным мясцовасці і пагаварылі так з людзьмі, ну, проста ужо не было часу, а яны ўсё там 30 нейкіх прапаноў па невялікай тэрыторыі расказвалі. Фіксаваць усё. Ёсць частка экспертаў, которые адразу спрабуюць абмяркоўваць падчас свод-аналіза. Не абмяркоўваць, толькі фіксаваць. Нехта сказаў, што у нас моцны бок – это дарога. Записали. Другі кажуть, так який там моцний бок, яна там поламата. Ну, напиши, що слабий бок дорога. І нехай буде там. Але не тратить на це час. Потім буде все обмірковуватися і легко пріоритети вибрати. І це дати маркер, коли це написано на папері, ці казати, хто за які там голосує, зафіксувати протокол і вибрати тыя прыярытэты, па якім можна працаваць. Для мяне нават свод-аналіз стаў нават часткай, ну, як навуковец, пачынаў я як навуковы супрацоўнік, працаваў у Акадэміі навук 13 гадоў, то і ўжо артыкулаў некалькі напісалі мы па гэтай тэме, і я, і з маімі калегамі, таму што этот свод дае такую класную інфармацыю, яе прааналізаваць з розных бакоў, ну, это і навуковы напрамак таксама. Так што свод-аналіз спрабуйце. Валоданне тэорыяй і практыкай дапамагае адукоўвацца. Самы просты, вот калі гаворыш пра адукацыю, то кажуць, што вот трэба думаць там таксама і пра прыроду, эканоміку і грамадства, але это як бы такая парада для простага студэнта так сабе. А я прапаную памяняць это і сказаць, што вот глядзі, пры адказе амаль на любое пытанне білета, калі ты здаеш экзамен, можна палепшыць сваю адзнаку, палепшыць адказ, просто выкарыстаўшы вот такія падыходы, якія ёсць у устойлівым развіцці. Яны тычацца, напрыклад, усіх грамадскіх навук, многіх інжынерных навук, там біялагічных і таксама натуральных навук. І як это робіцца? Расказваеш предмет этот з аднаго боку, што ты там ведаеш, потым думаеш, а які яшчэ аспект можна з пункту гледжання, напрыклад, з пункту гледжання грамадства? Заўсёды знойдзецца нешта.
потым з пункту гледжання эканомікі, з пункту гледжання прыроды. І па кожнаму з пункцікаў дадаць некалькі словаў, некалькі аргументаў, які ўсё роўна ёсць в галаве, просто это дапамагае сістэматызаваць. Вось лайфхак для добрага адказу на экзамене і так далей. І валоданне тэорыі практыкі дапамагае адукоўвацца ў якім плане, што пашыраюцца магчымасці для новых ведаў, вельмі бурна працягвае развівацца эта сфера. Вот я сам сачу, і там адны прыдумалі нешта адно, далей другое. Туды, калі к ім далучыцца вельмі цікавыя распрацоўкі, потым проконсультоваться с этими людьми, которые их притягнуть, и вы станете часткой этой супольности. Так само это все, что дапаможа у адукации агульной и развитии у профессии самореализации. Чаго я вам и жадаю поспехаў на гэтым шляху.